Паважаныя парафіяне, браты і сёстры ў Хрысце і слухачы пропаведзі ў інтэрнэце. Звычайна у сённяшняй урачыстасці аб'яўлення Пана мы канцэнтруем нашу ўвагу на мудрацах, на ўсей гэтай сцэне, якую мы добра ведаем з года ў год, чытаючы Евангелие, разважаючы, як прыйшлі мудрацы пакланіцца для дзіцяці, зорка паказала ім шлях. Вось эту сцэну мы добра ведаем, яна нават у ясэлках таксама рыхтуецца, у некаторых нават парафіях 3 каралі дастаўляюцца ў ясэлку толькі сёння. У пачатку няма іх, а потым іх даносяць ось ва ўрачыстасць аб'яўлення Пана. Это вядома нам і прыгожа. Дарэчы, гэта гістарычныя факты. Але я хачу сёння звярнуць нашу ўвагу на апостала Паўла, на тое, што ён сёння у другім чытанні мы пачулі, кіруе да вернікаў в Эфезе. Піша так: «Браты, вы чулі пра ўдзяленне Божай ласкі, дадзенай мне дзеля вас, бо праз аб'яўленне мне была адкрыта таямніца». І мы ведаем гісторыю навяртання Саула, а потым апостала Паўла, апостала народаў, як ён асабіста перажыў сустрэчу з Богам. Яму было аб'яўлена па дарозе ў Дамаск. Аб'яўлена. Памятаем эту сцэну, святло, падае з коня, аслеп, потым ён перажыў рэкалекцыі, духоўнае абнаўленне, на яго склалі рукі, ён быў абноўлены Святым Духам, і зусім іншы чалавек, напоўнены Духам Божым. Бог яму адкрыў свае таямніцы. І сёння святы Павел прыпамінае нам, што урачыстасць аб'яўлення панскага – это дар неба. Это не проста той момент, калі мы ўзгадваем гістарычна, як мудрацы прыйшлі у Бэтлеем, пакланіліся дзіцятку Jesу. Это было прадсказана прарокамі. Бог Отец усё гэта падрыхтаваў. Усё мудра гэта уклаў у гісторыі чалавецтва, але самае галоўнае – аб'яўіўся нам. Бог адкрыўся нам. Бог адкрыў неба для нас. І глядзіце, у якой прастаце Бог выходзіць да чалавека. Не з перунамі, не з некімі там надзвычайнымі з'яўленнямі. Нават не з тым, што яўрэі перажылі падчас выхаду з Егіпта, памятаем, і вогненны слуп быў, і мора расступалася, былі некія надпрыродныя з'явы. І тады ізраільцяне бачылі руку Божую і пакланяліся Богу, таму што яны бачылі відавочныя такія канкрэтныя знакі. А тут Бог прыходзіць, асабіста прыходзіць на зямлю так сціпла, скромна, і прымае чалавечую натуру, становіцца адным з нас. Бог становіцца чалавекам. Бог аб'явіў нам, ніхто з людзей не здольны паняць Божыя таямніцы, зразумець. Ніхто не здольны адкрыць неба, пакуль Бог сам яго не адкрыў для нас. І калі неба адкрылася, калі Христос нарадзіўся, анёлы спявалі «Хвала на вышынях Богу і супакой людзям на зямлі», людзям добрай волі на зямлі. Чаму святы Павел, апостол, перажыў гэта адкравенне, аб'яўленне Божых таямніцаў? Ён быў веруючым чалавекам. Ён быў вельмі адукаваны, мы ведаем гісторыю святого Паўла. Але ён блукаў.
Ён не разумеў да канца Божых таямніцаў, так як чалавек не здольны іх зразумець, пакуль Бог яму не аб'явіць. І Бог накіраваў крокі святога Паўла Апостала у кірунку праўды. І святы Павел так прыняў у сабе Божае адкравенне, так пераасэнсаваў сваё жыццё, так паверыў у Божую ласку, у Божую прысутнасць, што потым пісаў пра сябе такія словы: «Ужо не я жыву, але жыве ўва мне Христос». Вельмі важна, мае дарагія браты і сёстры, каб мы, хрысціяне, вось гэту праўду ўзялі блізка сабе да сэрца. Это не проста традыцыя. Мы сённяшнюю ўрачыстасць перажываем не для таго, каб крэйду асвяціць і памазаць дзверы, ці ваду асвяціць. Да? Гэтыя знакі, яны важныя, і ў традыцыі яны маюць свой сэнс. Але я хачу, каб мы зразумелі, самае галоўнае, што Бог адкрывае нам свае таямніцы, але каму? Людзям добрай волі. Людзям адкрытага сэрца. Неба не открывается закрытым сердцем. Небо не может открыться холодным, зимним, замкнутым сердцем, озлобленным. Якія зняволеныя рознага роду залежнасцямі. Да гэтага сэрца не можа Господь достукацца, таму што сэрца зачынена. Памятаеце, быў такі момант, калі я вельмі часта маліўся аб адкрытасці нашых сэрцаў, аб адкрытасці сэрцаў людскіх на Господа. Откровение, Божие объявление – это дар неба, это дар Духа Святого. Господь спосылая свою ласку на свет. Христианство уже існуе больше 2000 годов. Разумеете, это не скрытое, уже небо открытое. Проблема уся ў людях, што людзі ачарствелі, людзі пазамыкалі сваё сэрца на Бога, людзі паверылі д'яблу і яго прапановам камфортнасці, матэрыяльнасці, выгады, пускаюць ва ўсе стороны свае пажадлівасці людскія, у грахоўнасці пражываюць, і таму неба для іх закрываецца. Бог нікому не закрывае неба. Все это залежыць ад чалавечага сэрца. Яна не была адкрыта сынам чалавечым, далей піша святы Павел Апостол, у мінулых пакаленнях. У мінулых пакаленнях ён мае на ўвазе стары запавет. Все пророкі чакалі Месію. Господь дзейнічаў у старым запавеце, рыхтуючы людзей да прыйсця Месіі. А цяпер, кажа Павел Апостол, яна адкрылася святым апостолам ягоным і пророкам, увага, праз Духа Святого. Это Дух Божий, это Святый Дух, освячаючы сэрца і розум чалавека добрай волі, дае яму магчымасць пазнаваць Божыя тайны. Это абсолютный дар Господа, который прымаецца толькі сэрцам адкрытым і простым. Таму, мае дарагія, вельмі заахвочваю, каб мы пастаянна працавалі над нашым сэрцам, пастаянна мелі адкрытае сэрца на неба, прынимали откровение. Где нам Бог покинул откровение? У Слове Божьем. Католики, читайте Библию, читайте Слово Божие, разважайте. И не кажите так: ойча, я не разумею многое в Писании. Конечно, ты не разумеешь. Бог это Божие тайны. Зразумеешь их тады, коли будешь неспынно працаваць над этим, коли будешь укладывать свой высілак, коли Господь убачит твое шчырае дзіцячае сэрца, пазнаць таямніцы, и потым Господь промовить до тебе праз Духа Святого. Духом Святым ты адчуеш это слово, ты пачуеш, як яно пачынае дзейнічаць, ты яго пачнеш слышаць, да? Ты будешь яго слухаць.
Это слово не будет над головой твоей летать. Это слово будет сапраўды заседать у твоим сердце, и оно будет выдавать отповедный плен. Это деятельность Духа Божьего. Твой дух, твоя душа с Духом Святым супрацоўнічаюць. Это абсолютная Божья милость. Многие из вас, мои хорошие, выросли в доброй традиции, тому вы сегодня и в костеле. Бацькі вас довели с дзяцінства до костела, навучили вас молитвы, ружанца. И вы живете в той побожной, доброй традиции, але гэта замало. Калі хочешь спознать Божьи таямницы и уваходить в такие теплые отношения с Господом, да, терпеть, хвореть, працаваць, жить и помирать разом с Господом, открывайте сердце на Бога. Не бойтесь того, что Бог может сделать в ваших сердцах. Змініть ваше життя, як святого апостола Павла. Перевернув цалком його життя. Господь цалком змінив. Зміни у чоловіку наступають тоді, коли ми дозволяємо Богу дійничать у нас. Вельми часто ми у наших сім'ях кажемо, ну коли ти вже змінишся? Я з тобою 25 років живу, а ти як був, так і остався. Жонка каже своєму мужу, ні? Жонка не здольна змінити мужа. А не муж не здольный изменить свою жену. Меняется человек только тады, внутри, у свядомости своей, у сердца своим, коли он открывает свое сердце на небо, коли он принимает откровение, объявление Бога. Это Бог объявляет, что ты дитя, это Бог объявляет, что ты спасен, это Бог объявляет, что на тебе крылды николи немає, что Он завсёды готовый тебе вытянуть с любого болота. Это откровение. Ты это повинен тут, внутри отчувать. А многие люди этого не мают. И они не отчувают себе детьми Божьими в костеле. Часами навіть традиційно чоловік приходить у храм і з ноги на ногу перекульується, коли вже свята мша закончиться. Слава Богу. Идите в супокой Христа и в дверь. Не. Ты повинен переживать эту встречу внутри, да? Ты принимаешь откровение Бога, Бог тебе говорит, и Он с тобой размовляет, и Он тебе пестит, и Он тебя обдымает, и Он залечивает твои раны, и Он приходит до тебя, как до своего дитяти. Такий Бог нам объявляется. Пам'ятаєте, у Евангелии сказаны такие слова. В учням, которые задали Иисусу питание: Господи, чему Ты объявляешься нам, а не свету? А Иисус скажет: вам дадено познать таємниці Божого володарства. Вам дадено. Чому вам? Бог убачив у вас відкрите серце. Убачив у вас добрую волю. Поэтому усі люди доброї волі, я звертаюся до вас. Відкрийте своє серце на Бога, який приходить, який народжається для нас у покорі дитяті, який приходить до нас, як наш Отець, який освячає нас моцею свого Духа, який готовий прийняти нас такими, якими ми з'являємося. Бо небо відкрив Бог нам і хоче, щоб ми всі увійшли в це небо. Амінь.